У дзяцінстве мяне хвалявалі фільмы-катастрофы. З аднаго боку я заўсёды разумеў, што гэта не рэальнасць, а толькі куча графону. А з іншага, калі аднойчы ў эфіры РЕН-ТВ я пачуў, што нейкія там навукоўцы з НАСА знайшлі ў космосе вялізны метэарыт, які рухаецца ў бок зямлі і пагражае яе знішчыць, я цягам некалькіх тыдняў увесь час думаў пра гэта, успамінаючы сцэны з такіх фільмаў, і малюся Богу, каб нашу планету не знішчылі. Таму выдаткуйце хвілінку, каб падзякаваць мне ў каментах. Калі б не мае малітвы, ўсёй планеце гадоў 10 таму наступіў бы гамон. Зараз у мяне, як думаю, у многіх, і іншая пужалка – змена клімату. І калі метэарыт проста по нейкі момант або ўпаў на мяне, або не, то змену клімату я адчуваю на сабе штогод, калі кожнае лета б'е тэмпературны рэкорд папярэдняга, а з майго цела сыходзіць усё больш поту. Ладно, апошняе можа быць звязана з тым, што я пакрысе тлусцею ўжо які год, але першае. Карацей, як і любы сучасны чалавек, пра змену клімату я пачынаю сапраўды турбавацца толькі ўлетку, калі ўсе тэлеграм-каналы посцяць мемы аб тым, што гэтае лета самае гарачае за 1000 год і самае холоднае за ўсю рэшту нашых жыццяў. У астатні час я проста гляджу відосы мікразеляніны ў тыктоку, і мне нібыта хапае. Гэта праграма «Здохні або памры». Але менавіта ўлетку мне трэба нешта яшчэ. І ўжо другі год гэтае нешта яшчэ кіно пра змену клімату. Год таму я паглядзеў «Не глядзі ўверх» з Ді Капрыё, які як бы і не пра змену клімату, але мы ж з вами все прекрасно понимаем. А гэтым разам я дазнаўся пра высокабюджэтную паўнаметражку канкрэтна пра змену клімату і проста не мог прайсці міма. Разумею, што вас ужо крыху стаміў гэты ўступ, але перад тым, як перайсці да самога фільма, трэба абмовіцца аб тым, што гэта не проста рандомная богам і гледачом забытая стужка, а сапраўдны блокбастер. У галоўнай ролі Джейк Джилленхол і нейкія крыху іншыя папулярныя чувакі. Бюджэт ажно 125 мільёнаў, а зборы 552 мільёны долараў. Вінаваты ў стварэнні фільма рэжысёр Роланд Эмерых, які перад гэтым зняў універсальнага салдата, зорную браму, дзень незалежнасці і гадзілу. Ну і іншыя высокабюджэтныя штукі з не самымі лепшымі адзнакамі. А яшчэ за свой графон фільм атрымаў некалькі ўзнагарод. Пачынаецца фільм з таго, што вялікі навуковец Дэніс Куэт калупае лёд на Антарктыцы. Як раптам зямля пад ім раскрываецца і... Не адкрываецца ўваход у пекла, з якога лезуць всякія чэрці, хаця гэта было б цікавей. Проста ён ратуе свайго напарніка і бессэнсоўна рызыкуе жыццём дзеля ўзораў лёду, каб паказаць гледачу, што ён не толькі вялікі навуковец, а яшчэ і смелы дзядзька. Ну і гэта падмацоўваецца тым, што далей ён на нейкай канферэнцыі ставіць на месца самога віцэ-прэзідэнта ЗША, які пасмеў сумніцца ў небяспецы змены клімату. А ў Токіа тым часам поўны гамон. Бедных японцаў закідвае градам памерам з кулак, з-за чаго стварэнне аніме спыняецца і ўвесь свет яднаецца ў змаганні супраць змены клімату. Сказаў бы я, калі б фільм выйшаў зараз, але ў 2004-м аніме ўсё яшчэ было задроцкай тэмай, таму з пакутаў японцаў хіба паржалі. Але вось гэтага чэла мне асабіста шкада, ён на Дзюндзііта падобны. Паралельна касманаўты і навукоўцы заўважаюць, што чыніцца нейкі рэальны гамон. І хутка гамон пачынаюць заўважаць і нармальныя людзі. І выкарыстоўваюць яго, каб весела бавіць час. Напрыклад, залятаючы ў цыклоны на верталётах, максімальна нерэалістычна замарожваючы гэтыя верталёты і саміх сябе. Дэніс Куэт з калегамі сілай навуковага погляду на бессэнсоўныя графікі прадказваюць, што гамон адбудзецца за пару тыдняў, але ў выніку, спойлер, да яго застаецца ўсяго пара дзён. Паралельна нас знаёмяць з Джейкам Джилленхолам, якому на момант здымкаў было 23. Але ў адрозненне ад мяне, на скуфа ён яшчэ не падобны. Настолькі, што калі вы пашукаеце назву фільма ў тыктоку, нават вышэй за рандомныя выразкі і мемы пра затапленне Нідерландаў, вы знойдзеце эдыты з ім у гэтым фільме. Ён тут ходзіць у школу і пераняў бацькаву геніяльнасць праз гени. Слухай, я написав усі відповіді, а мені поставили 2 тільки за те, що я не розписав обчислень. А чому? Бо я зробив їх усно. Проста як у анекдотах. А што яшчэ анекдатычней, пры ўсіх прыколах з кліматам ён з сябрамі ляціць у Нью-Йорк паўдзельнічаць у бусліку ці лінгвісцёнку, соры, не так добра сачыў за сюжэтам. І падчас пералёта яны трапляюць у турбулентнасць, якая прымушае Джилленхола нарэшце падтрымаць за руку ягоны галоўны рамантычны інтарэс у фільме. Самалёт з імі сядае паспяхова, але ў самім горадзе дрэнны графон затаплівае ўсё на сваім шляху, знішчаючы будынкі і забіваючы кучу людзей. І гэта ўсяго праз 3 гады пасля 11 верасня. Ну хоць статую свабоды вадой не зносіць, таму што
рэжысёр падумаў, што гэта будзе занадта жорстка. Калі што рэальна, я не жартую. Сцяна вады змушае нашу кампанію разам з недзе сотняй жыхароў горада забегчы ў бібліятэку, дзе Джилленхол залазіць у нішу з тэлефонам, якую залівае вадой, каб пагаварыць з бацям, які кажа не выходзіць на вуліцу і паліць усё, што можна, каб сагрэцца, а таксама абяцае забраць яго. Сынок, слухаючы гэта, ледзь не тоне, але вылазіць з вады і ідзе грэцца. У бібліятэцы ўжо арганізоўваюць дапамогу і дзеляць патрэбныя для выжывання штукі, як раптам з'яўляюцца рускі вайсковы карабель. Ладно, можа не вайсковы, але чамусьці рэальна рускі. Баця тым часам расказвае важным палітыкам пра тое, які гамон іх чакае. Сярод іх і віцэ-прэзідэнту, які ўсё яшчэ лічыць, што кое-то рофліць, але прэзідэнт аддае загад дабіць ацалелых, то бок эвакуяваць пакуль не пацярпелых. У бібліятэцы тым часам адбываецца тое самае, толькі наадварот. Нехта дазнаецца пра эвакуацыю і прапановвае пайсці насустрач. Джилленхол жа кажа заставацца тут і чакаць, бо тых, хто выйдзе зараз, чакае смерць, але бальшыня школьніка проста ігнаруе і шчыльнымі радамі ідзе паміраць. Паралельна нам паказваюць самы смешны момант фільма. Амерыканцы эвакуююцца ў Мексіку, ламаючы платы на мяжы. Дабіраецца да Мексікі і віцэ-прэзідэнт, які дазнаецца, што прэзідэнт патрапіў у шторм і ягоная пасада пераходзіць віцэ-прэзідэнту. У бібліятэцы новая праблема. Становіцца ўсё халадней і ацалелыя спрачаюцца, чые кнігі спаліць, каб сагрэцца. Янкі Купалы ці Якуба Коласа. Спрэчка спыняецца, калі яны знаходзяць стэлаж з кніжкамі Пушкіна. Бацька Джилленхола з сябрамі тым часам вырашае ісці ў Нью-Йорк ратаваць сына. Адзін з іх бессэнсоўна памірае, каб мы не забывалі, што ў нас тут сур'ёзная драма. А потым яны кладуцца спаць у адной палатцы без куртак і ім норм. Прытым, што ў будынку бібліятэкі, каб сагрэцца, прыходзіцца паліць кнігі. Пасля пафасных размоваў пра важнасць Бібліі для заходняй цывілізацыі і важнасць маладога Джейка Джилленхола для дзяўчат з тыктоку, мы дазнаёмся, што ягоны рамантычны інтарэс у бядзе. Парэз на назе, атрыманы ёй перад заходам у бібліятэку, выклікаў сепсіс, і калі не знайсці лекі, яна памрэ. Што вырашае Джилленхол? Што лекі мусяць быць на рускім караблі, і таму збіраецца туды ратаваць каханую. Іхныя сябры адмаўляюцца стаяць у баку і таксама ідуць на карабель. Калі група дасягае карабля, на іх нападаюць і графоністыя ваўкі. Ну ладно, іх Джилленхол перамагае з дапамогай паркуру звонку карабля. Паралельна навукоўцы глядзяць прагноз надвор'я і бачаць, што хутка на Нью-Йорк спусціцца холад. І пакуль хлопцы бягуць назад у бібліятэку, гэта і адбываецца. Спачатку мёрзнуць будынкі, а потым холад літаральна пачынае гнацца за Джейкам Джилленхолам і спыняецца толькі калі ў яго перад тварам той зачыняе дзверы. Каханая выратаваная, цяпер можна і паспаць. Баця таксама спіць у палацы ўжо ўнутры нейкага будынку. Праходзіць дзень, і надвор'е крыху паляпшаецца. Увесь Нью-Йорк замецены снегам, але Джейк Джилленхол жывы, і бацька яго ратуе. Ну і астатнія персанажы, што засталіся ў бібліятэцы, таксама жывыя так. Карацей, хэпі-энд. Новы прэзідэнт з Мексікі адпраўляе верталёты на ратаванне ацалелых, а касманаўты на станцыі кажуць, што яшчэ не бачылі, каб атмасфера выглядала такой чыстай, што б гэта не значыла. Конец. Итак, магчыма, на маё пастаяннае чапленне да графону можна адказаць, што фільму ўжо 20 год. Для 2004 выглядае нават норм, хаця ў тым жа годзе выйшаў, напрыклад, другі Чалавек-павук, дзе хоць і няма настолькі маштабных сцэн, агулам графон выглядае нашмат лепш. Ну ладно. Але што адбываецца з сюжэтам? Чаму баця наогул адпускае Джилленхола ў Нью-Йорк? Разумею, што па сюжэце ўсё адбылося супер раптоўна, але хіба нельга было хаця б за некалькі гадзін прадказаць гэты патоп? Як бацька Джилленхола выжыў на такім холадзе ў палацы, здымаючы куртку на ноч, калі усе, хто выйшлі з бібліятэкі, памерлі, нам літаральна паказалі іх трупы. І як баця Джилленхола перажыў вось тое апусканне холаду, які гнаўся за яго сынам, ці яго цікавіў толькі малады Джилленхол, а баця адкуль Джилленхол дазнаўся, што на караблі будуць лекі, як выжылі ваўкі, калі людзі ў гэтых жа абставінах замярзалі насмерць.
І яшчэ горш робіцца ўражанне ад фільма, калі мы бачым усе гэтыя прыродныя бедствы. На ютубе куча відэа, дзе дыпламаваныя навукоўцы глядзяць выразкі з яго і кажуць «For me, impossible». Але тут не трэба і быць навукоўцам, каб зразумець абсурднасць сцэн накшталт вось гэтай, дзе мы, як у хоррарах, з вачэй ліхадзея бяжым на герояў. Толькі замест ліхадзея холад. Літаральна холад. Я не скажу, што фільм зусім благі, мне нават цікава было яго глядзець, бо я ставіў яго на фон пад чытанне апошняй кніжкі Славы Жыжыка, але... Халера, з аднаго боку, ўсё, што я паказаў у гэтым відэа, смешна і прикольна, а з іншага настолькі тупа, што ўжо не смешна. Карацей, скончу цытатай кліматолага і прафесара Гарварда Дэніела П. Шрэга, якую падрэзаў з Вікіпедыі. З аднаго боку, мяне радуе з'яўленне высокабюджэтнага фільма пра такую важную праблему, як змена клімату. З іншага боку, мяне непакоіць, што людзі ўбачаць усе гэтыя гіпербалізаваныя эфекты і прымуць усю праблему за жарт. Хоць кожнае лета і становіцца гарачэй, мы жывём. І я жыву. І дзякую всім, хто падтрымлівае мяне на Патрэоне. Асаблівая падзяка тэлеграм-каналу «Выявы пустэчы», Дмітрыю Ляўковічу, Кінакіпе і Івану Бахціну. Сустрэнемся ў наступным відэа, не ведаю калі, а пакуль падпішыцеся на мой тэлеграм-канал з перакладамі і агучкамі. Спасылка ў апісанні.